Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. Прывітанне, спадар Яўген. Дзень добры. Пасадзіць на кол ды іншыя пакаранні для дыктатараў. Так гучыць тэма нашага сённяшняга эфіру. Будьце, калі ласка, актыўнымі, задавайце свае пытанні, пішыце каментары. Канешне, калі для вас гэта бяспечна. Мы пачынаем, спадар Яўген. Судзіць паводле закону, але пасля пасадзіць на кол, каб ва ўсім сазнаўся і пакаяўся. Такі вердыкт даў бы нядаўна памілаваны экс-палітвязень, блогер Сяргей Ціхановскі Александру Лукашэнку. Перажыўшы катаванне за кратамі, Ціхановскі перакананне. Лукашыстаў трэба судзіць паводле лукашысцкіх законаў, нагадваючы, што ў Беларусі да гэтага часу існуе сярэднявечнае смяротнае пакаранне. Скажыце, калі ласка, увогуле, калі вы пачулі вось такое ягоны вердыкт, якія у вас уражанні? З аднаго боку, веруючы чалавек, так, хрысціянін, які неаднаразова пра гэта казаў, а з іншага боку, чалавек, які адсядзеў шмат гадоў за кратамі, мы бачым, якім ён выйшаў, так, бачым, чуем пра катаванні ў турмах. Як гэта вось... можна увогуле ляжыць на адных вагах, так? Як гэта спалучаецца сёння ў беларусах? Ці былі яшчэ нейкія такія выпадкі і увогуле вось ваши адчуванні, калі вы чуеце такія словы? Маё першае адчуванне, калі я пачуў вось гэтую фразу, дакладней прачытаў яе, было, памятаеце, можа, калісьці даўно была такая фразачка жартаўлівая: вывести бы табе ў чыстае поле, поставить тварам да стенкі і пусціць кулю ў лоб. Вось метафарычнасць гэтай фразы, я думаю, яна якраз перадае вось тое, што было сказано Ціхановскім. Тут не столькі канкрэтнае выражэнне ягоных пажаданняў, там, думак, прагнозаў, вось, ці перспектываў. Хутчэй, гэта вось такая эмацыйная метафора, якая не сведчыць пра тое, што Ціхановскі сапраўды такі крыважырны і хацеў бы пасадзіць свайго апанента вось на гэтае самае месца. І зноўку тут, ведаеце, у беларускім грамадстве ўвогуле можна сустрэць такія праявы залішняй жорсткасці, прычым з усіх бакоў. Памятаю яшчэ пасля тэракту 11-го года ў менскім метро, бабульку, такі боскі дзьмухавец, злавілі недзе на Кастрычніцкім пляцы і запыталі, журналісты, канешне, нейкага афіцыйнага там тэлеканалу, запыталі, што з імі зрабіць, хто вось тэрарызм гэта учыніў. Яна казала: скуру з іх жыўцом садраць, солю пасыпаць. Вось такі гуманізм, канешне, падчас не толькі з беларусаў прэць. Вось, но гэта эмоцыі зноўку, якія, канешне, мусяць кантралявацца, бо калі паглядзець на гісторыю, так нацыі, якія сажалі на кол сваіх нават дыктатараў, штосьці там не было заўважна вялікага шчасця пасля вось гэтай пасадкі. Помста так, но помста, яна тут суправаджаецца яшчэ і вельмі негатыўнымі, скажем так, пачуццямі і больш за тое дзеяннямі. А калі чалавек не кантралюе вось гэтую сваю ненавісць і больш за тое выплёсквае гэтую ненавісць у такія акцыі, гэта, уласна кажучы, пагражае грамадству тым, што ў далейшым гэтае грамадства вымушана будзе перажываць вось гэтую ненавісць, гэтую помсту, адплату, быццам бы, а насамрэч працяг тэрору, у тым ліку супраць сабе самога гэтага грамадства, усё далей і далей. Класічны прыклад тут французская рэвалюцыя, калі проста, французы, так, якія скінулі каралеўскую ўладу, так увайшлі ў ахвотку, што пачалі ўжо ўсім сячы галовы, не спыніліся, пакуль галоўнаму секуну самому гэтую галаву не адсеклі. Вось, скончылі ўсё роўна імперыяй і вялікімі стратамі, у тым ліку і акупацыйнымі войскамі ў сваёй сталіцы.
Вось пра гэта я сёння і прапаную нам паразмаўляць. Спадар Яўген, якія яшчэ пакаранні прыдумлялі людзі сваім надакучлівым тыранам на працягу гісторыі? Можа, вы узгадаеце нейкія такія яшчэ прыклады, акрамя там Францыі, якія былі такія, ну і чым гэта таксама пагражала, чым гэта адгукалася, а магчыма, людзі вось усё пакаралі свайго дыктатара, свайго тырана і пасля пачалі жыць доўга і шчасліва, як у казках. Зноўку гэта нагадвае, як мы ў студэнцтве чыталі ў падручніку па гісторыі старажытнага ўсходу. У Кітаі было распаўсюджана выразанне каленных чашачак, але былі і іншыя меры пакарання. Ось у нас, я так адчуваю, сёння сабраліся маленькія аматары жорсткасцяў, так, перад экранамі. Тут, ведаеце, можна вельмі шмат распавесці пра тое, як людзі каралі смерцю сабе падобных, і як яны спрабавалі вось выразіць метадам пакарання тое, што яны адчуваюць да сваіх апанентаў. Ось, дарэчы, у Еўропе, не ў сярэднявечнай, гэта ўжо новы час, гэта аж там да таго ж канца 18 стагоддзя, практыкаваліся катаванні перад смяротным пакараннем дзеля таго, каб чалавек адчуў, што ён не мае рацыі. Ось даследаванні псіхалогіі гэтых катаванняў, ось навошта катуюць людзей, яго ж усё роўно зараз заб'юць. Ось навошта яшчэ гэта там? Яму адрызаюць часткі цела, з яго здзіраюць скуру, яго падвешваюць там над вогнішчам, каб ён вельмі павольна паджарваўся. У гэты момант з ім яшчэ якія-небудзь маніпуляцыі робяцца. Вось менавіта дзеля таго, каб гэты чалавек, якога караюць смерцю, ну хаця б вонкава, каб наблізіць сваю смерць палёгку, ён выказаў сваё раскаянне. Ось зноўку, калі я глядзеў на пакаяльныя гэтак званыя відэо, якія зрабіліся папулярным жанрам у нашай краіне, я думаю, што псіхалагічны падмурак гэтых відэо ён такі ж: прымусіць сваю ахвяру і фізычнымі катаваннямі, і катаваннямі маральнымі, каб яна прызнала, што яна не мае рацыю. І гэта ось дае ілюзію такога трыумфу над сваёй ахвярай. Ось гэтыя ўсе жорсткія пакаранні, якія зноўку не толькі ў Еўропе, вось Кітай ужо прыгаданы. Ну, Кітай гэта, канечне, увогуле там фантазія ў народа буяла. Вось увогуле кітайцы крэатыўныя такія хлопцы. І там таксама гэта ўсё рабілася дзеля таго, каб вось чалавек адчуў, што ён не мае рацыю, каб усе пабачылі, што ён не мае рацыю. У Кітаі нават трупы выкопвалі. Вось чалавек памёр, а тут высветлілася, што ён, скажем, там штосьці накасячыў з пункту гледжання ўлады. Труп выкопваюць, рассякаюць на часткі. Страшэнная ганьба для ўсяго ягонага роду. І зноўку дзеля таго, каб паказаць, што вось ён не мае рацыю, з такім будзе, з кожным будзе такое. Хто будзе не мець рацыю? Хто нават міма праходзіў таго, хто не мае рацыю? Ось, так што тут я не думаю, што варта ўжо даходзіць да такіх падрабязнасцяў гастранамічных, як падчас бывала, падчас гэтых катаванняў і пакаранняў смяротных. Но тут зноўку галоўнае памятаць, што гэта рабілася дзеля здавальнення сваіх нейкіх вельмі такіх непрыемных пачуццяў. Ось гэтае пачуццё помсты, пачуццё ўлады, пачуццё поўнага панавання над целам і думкамі чалавека, што вось ты тут у нас супрацьстаіш, так, нам, а вось у нас ёсць меры супраць такіх, як ты. Мы табе закатуем да смерці, і ты будзеш прасіць, каб мы табе забілі, разумеючы там і шкадуючы, што ж ты не сядзеў ціха, як мыш пад венікам у свой час. Канешне, тут толькі вельмі моцныя людзі могуць вытрымаць такое, там плюнуць у твар ката, вось чым пазбавіць здавальнення ўсіх прысутных. Но тым не менш гэта вось даволі доўга выкарыстоўвалася, пакуль чалавецтва не эвалюцыянавала ў сваём, ну скажем, этычным маральным стане да разумення, што, уласна кажучы, гэта дзейнічае толькі распушчальна на грамадства.
Гэта толькі псуе грамадства ўсе гэтыя катаванні і нават публічнае пакаранне. І нават не публічныя пакаранні, яны ўсё роўна на грамадства дзейнічаюць кепска. І грамадства ад гэтага толькі терпіць страту. Вось калі я чытаю, там, што ў Беларусі пакаралі смерцю чарговага злачынцу, вось я адчуваю страту ад гэтага. Бо гэта зроблена ў тым ліку і маім імём. І вось гэта як, ну, уявіце сабе, там, заходзяць да гэтага смяротніка ў камеру, кажуць, ваша апеляцыя адхілена, значит, зараз мы вас заб'ем імём Яўгена Красуліна ці Марыі Вайтовіч. Вось яны нам даручылі, яны кажуць, не хацем жыць з ім на адной планеце, давайте-ка вы яго ад нашага імя пойдзеце і заб'еце. Вось гэта ў мяне выклікае страту у маёй душы. І таму, канешне, гэта вельмі кепска ўплывае на ўсё грамадства. Ну, гэта фактычна легалізуе забойствы, а калі грамадства легалізуе сабе забойствы, гэта значыць адно, яны будуць працягвацца. І вось тут думаеце, а трэба нам яно ці не? Я правильно кажу, што вось калі мы кажам пра такія жорсткія пакаранні, так, нават не абавязкова забойства, але вось гэтае катаванне, так, вось палітвязні праходзяць праз катаванні і зразумела, што напэўна вось ад таго, што ў іх накапілася, так, вось ідуць такія эмоцыі. Але я правильно разумею, што калі мы кажам пра такія катаванні, пра там, то няма вялікай розніцы, дзеля чаго гэта робіцца, дзеля справядлівасці ці дзеля помсты. Ну, уласна кажучы, тут зноўку раз-пораз узнікае дыскусія паміж камуністамі і нацыстамі, каму было лепей, тых, каго стралялі камуністы ў курапатах, ці тых, каго стралялі нацысты ў трасцянцы. Вось. Я не бачу розніцы. У імя чаго і дзеля чаго і праз што забіваюць людзей. Вось зноўку давайте прыгадаем 20-й год, і вось гэта інфармацыя, як накручвалі тых жа амапаўцаў, там, губазікаўцаў і іншых, дзеля таго, каб яны жорстка ставіліся да людзей. Ім казалі, а калі яны прыйдуць да ўлады, яны з вамі гэтак жа паступяць. І вось говорю, о, давай іх мачы. Вось гэта тое, што і дэманструе, што калі ты апраўдваеш, легалізуеш гвалт супраць іншых, рыхтуйся, ты ўжо патэнцыйная ахвяра для гэтага гвалту. Бо прыйдуць за табой, рана ці позна. І вось тут, канечне, ведаеце, вось вельмі ў інтарэсах тых, хто цяпер абслугоўвае рэжым і, скажем так, уцелаішчвае яго ў сабе, каб прыйшлі людзі ліберальныя пасля іх да ўлады, і каб не было вось гэтага, скажем так, сапраўднага жадання пасадзіць каго-небудзь на кол. А людзі зноўку, яны ж такія істоты даволі простыя. Яны могуць гэта зрабіць. Недавно, вось памятаеце, друг Каддафі гэты лёс паймеў. Ну, зноўку заўважым, лібійцам ад гэтага значна лепей не зрабілася. Ёсць яшчэ адно пытанне, калі мы падыдзем з іншага боку, вось як у розныя эпохі, магчыма, ці проста некалькі там прыкладаў, тыраны душылі апазіцыю, каб не дапусціць свайго падзення. І менавіта такія прыклады цікавыя, што з гэтага выкарыстоўвае сам Лукашенко? Вось, хто для яго прыклад? Ну, канешне, вось што трэба, каб тыран утрымліваў уладу панад грамадствам. Тут ужо шмат казалася, у тым ліку і ў гэтай студыі, што там ёсць некалькі апіршчаў для вось гэтага дыктатарскага рэжыму. У тым ліку гэта, ну, скажем, гэта інкарпарацыя людзей, якія будуць якраз абслугоўваць гэты рэжым, якія будуць часткай складаючай гэтага рэжыму, з якімі рэжым дзеліцца разнастайнымі плюшкамі, якія ён здабывае незаконным шляхам у першую чаргу. Потым гэта неведанне людзей у грамадстве, што ў гэтым грамадстве большасць выступае супраць дыктатуры. Вось тое, над чым вельмі доўга трымалася дыктатура Лукашэнкі, пакуль у 20-м годзе,
люди не выйшлі на вуліцы і просто сваімі вачыма не пабачылі, што вось нас большасць. І трэцяе, гэта, канешне, тэрор. Вось як загнаць зноў гэтую большасць устойла. Вось зноўку кажуць, там трэба было брацца за зброю, трэба было захопліваць будынкі. Ну, цяпер ужо зразумела, што гэта бы не спрацавала. І тады было, уласна кажучы, зразумела, што не спрацавала бы, бо мы супрацьстаім куды больш вялікаму рэсурсу Расіі. Вось, і Расія мае магчымасць, скажем, вось гэтых інкарпараваных, у тым ліку і непасрэдных выканаўцаў, якія на вуліцах будуць стаяць там, ну, калі возьмем у рукі там дубінкі ці цэглу, яны возьмуць у рукі стрэльбы, калі мы возьмем там пісталеты, яны возьмуць кулямёты, мы возьмем кулямёты, яны авіяцыю падцягнуць. Вось, шансаў у нас няма. І вось калі вось гэта разумееш, што зброяй не можаш пераламіць, пачынаеш разумець, што можа і не трэба тут зброі. Бо пачынаеш глядзець, а як там было ў іншыя моманты. І зноўку вялікая колькасць прыкладаў у гісторыі, так, як гэта ўсё рабілася. Тэрор, так? Тэрор, пачынаючы першы такі, ну, вядомы выпадак, гэта 514 год, Афіны, да нашай эры, 514 год. Калі два браты, ну, адзін з іх займаў пасаду, скажем так, пасаду тырана, другі быў братам, узнікла змова, першае ў гісторыі тыраназабойства, вядомае тыраназабойства, неўдалае, забілі брата, а не самога тырана. Пасля гэтага толькі ўзмацніўся тэрор, зразумела, і тут ужо спатрэбілася вонкавая сіла, прыйшлі спартанцы і вызвалілі афінянаў ад гэтай тыраніі. Дарэчы, афіняне жудасна сцісняліся потым гэтага факту, што яны не самі, што іх вызвалілі звонку. Вось, ну і далей гэты тэрор, ён суправаджае дыктатуры па гісторыі аж да нашага часу. У наш час, ну, зноўку не толькі ў наш час, скажам, вось 20-е стагоддзе, калі у шырокія масы пайшло слова. Вось 19-20 стагоддзе, гэта эпоха, калі прыходзіць масавае пісьменства, калі людзі пачынаюць чытаць, калі людзям пачынае рабіцца даступнай вось гэта інфармацыя пра палітыку і палітыкаў. Ось, і тут, канечне, гэта выкарыстоўвацца пачынае даволі шырока. Чэмпіёнамі тут, канечне, з'яўляюцца, ну, у першую чаргу рэжым нацыстаў у Трэцім райху. Гэта, канечне, эксперты па інфармацыйных, вось гэтых, як цяпер іх кажуць, гібрыдных войнах. Ну, насамрэч, гэтыя гібрыдныя войны існавалі ўвесь час. Можете пачытаць Карла Чапіка, 30-е гады, ты чытаеш, як пра наш час, усё. Вось гэта там і вайну з саламандрамі, і ягоныя пабасенкі, і гэтак далей. Вельмі цікавая інфармацыя, каб зразумець, вось адэкватна зразумець, дзе мы знаходзімся, і хто мы, увогуле, куды мы ідзем. І зноўку нацысты першыя тэлебачанне пачалі актыўна выкарыстоўваць дзеля сваёй прапаганды алімпійскія гульні 36-го году. Вось, і ведаеце, гэта, прынамсі, некаторы час, але працуе. І гэта ж выкарыстоўвалася за савецкім часам, вельмі актыўна там народу ў вушы ўлівалі, ўсё там, як шчасліва жыць. І верылі, мы ж верылі, што ў нас самае шчаслівае дзяцінства, нам так пашчасціла нарадзіцца на гэтай 1/6 частцы зямной сушы. Вось, но потым інфармацыя пачынае разнастаецца. Вось гэта зноўку, гэта вялікі плюс, плюралізм інфармацыі. Калі ты, хаця б, калі сутыкаешься ў розных крыніцах з рознымі меркаваннямі наконт аднаго і таго ж, ты хаця б пачынаеш, ну, задаваць пытанні нейкія. Вось, а што з гэтага праўда? Вось казалі, гэтыя скралі грошы, а з іншага боку казалі, не, якія вашы даказательства? Пачынаеш думаць, так, ну, добра, скралі грошы, гэты кажуць не. Ну, давайте паглядзім, там, пачынаеш думаць, а дзе можна праверыць, якія крыніцы выкарыстоўваць, глядзіш на сітуацыю, там, напрыклад, там, дзе скралі грошы, ёсць незалежная судовая сістэма, ёсць свабода слова, значыць, скраданне грошай вось рэзка так зжымаецца магчымасць.
Вось і зноўку вось гэтаму здорава дапамагае інтэрнэт. Так, ты фармулюеш пытанне, ты набіраеш у пошуку, вось, а потым высвятляецца, што Google ці там штучны інтэлект выдае табе адно і тое ж для ўсіх, што вельмі звужае зноўку разнастайнасць. Ну і тут зноўку кепская навіна. Я паглядзеў у свой час даследаванне, ну я іх перыядычна так абнаўляю гэтыя прагляды, бо выходзіць усё новае і новае. Інтэрнэт і дыктатуры. Вось як гэта спалучаецца. Даволі доўгі час верылі і вераць цяпер, што інтэрнэт гэта сродак супраць дыктатуры. Ну і сапраўды, калі мы там прыгадаем ну, канец 2000-х, так, можа памятае хто-небудзь, Life Journal быў такі рэсурсік, форумы Тутбаю, там можна было абмяркоўваць, правда, цэнзурка ўсё роўна там у іх была, усё не паабмяркоўваеш. Вось, но тым не менш, гэта былі вось тыя глыткі свабоды, якіх так бракавала грамадству. А потым дыктатуркі ачуняюць, яны разумеюць, што гэта тая зброя, якая страляе ў абодва бакі, пытанне, як ёю карыстацца, і пачынаюць актыўна карыстацца. Вось недзе з 2010, ну, нават пасля 2006 я пачаў назіраць змены у стаўленні дыктатуры да інтэрнэту. І там пайшлі даволі ўдалыя такія закіды наратываў, некаторыя, ну, так скажем, інструменты, якія выкарыстоўваліся ў першую чаргу, канечне, супраць апазіцыі, актыўнай апазіцыі, палітычных партыяў, актывістаў. Акрамя традыцыйнага тэрору, традыцыйных рэпрэсіяў, якія там тысячагоддзі ўжо налічваюць гэтая гісторыя, вось пачаліся новыя метады. Гэта, ну, тое, што выкарыстоўвалася раней у друкаванай прэсе, усе гэтыя дэмагагічныя метады, там і гнілы селядзец, і гэтак далей. І пачалася актыўная праца з аккаунтамі, калі вось пішуць, а вось гэта там атрымаў грант. Ніхто не ведае, што такое грант. Но тут же унізе шэраг пастоў, які жах, усё, ну слухайце, ён памёр для мяне як палітык, все, шоў бы працаваць, ямкі ў асфальце задзелваць. Вось, і калі чалавек чытае так з десятак такіх коментаў, ён пачынае разумець, так, грант штосьці такое кепскае. Значыць, фу-фу-фу, людзі, якія з грантамі звязаныя, гэта кепскія людзі. Вось, ну, гэта прыклад толькі аднаго наратыву, які быў закіданы. Вось, дарэчы, што у Ціханаўскага будзе самым шокавым, я думаю, ну, ўжо так адчуваецца, што ён з гэтым сутыкаецца, гэта вось гэтая плыня негатыву з боку вось гэтых аккаунтаў. Ну, будем называць іх аккаунтамі, там не ўсе, я думаю, праплачаныя боты, там ёсць і людзі, скажем, якія гэта робяць па сваёй чыстай, абсалютна бескарыснай дурасці. І вось тое, што не было ў яго ў 20-м годзе, у Ціханаўскага я маю на ўвазе. Бо да 20-го года ўсё гэта на сябе выцягвала традыцыйная апазіцыя, ці, як яе называюць, старая апазіцыя. Вось яе мачылі не ў сарціры, у інтэрнэце, і яна вось гэта ўсё несчастная перажывала, но з іншага боку яна адцягнула гэта ўсё ад Ціханаўскага, Бабарыкі, ад Светланы Ціханаўскай, якія вось гэта ўсё не перажылі, і грамадства ўжо падрыхтаванае, што патрэбна нейкая альтэрнатыва, толькі вось не гэтыя грантасмокі, яна раптам атрымала цэлы букет гэтай альтэрнатывы, і ўлада малойца, яна, канечне, вось зноўку сёння пабачыў аднаго чалавека, выкладае ў адным з універсітэтаў менскіх, допіс. А чым кепска, што ўлада незмяняема? Кепска тым, што яна хватку губляе. Яна вось застаравая, яна робіцца незграбнай, непаваротлівай. І вось тут не каб пераключыць усе гэтыя рэсурсікі хуценька вось на тую ж Ціханаўскую і аб'яднаны штаб. Не, яны працягвалі мачыць апазіцыю. У выніку вось гэты нокдаун, які яны атрымалі ў жніўні 20-го, ну і, уласна кажучы, каб там расейка ззаду не трымала іх за ручкі і не дёргала за гэтыя ручкі, яны б так і засталіся ляжаць. Вось гэты інтэрнэт цяпер бадай адзін з самых
моцных рэсурсаў і тыя наратывы, якія закідваюцца туды, якія выкарыстоўваюць цяперашнія дыктатуры. Гаворка ідзе не толькі пра беларускую дыктатуру, гэта можна казаць і ў дачыненні іранскай дыктатуры, гэта можна казаць у дачыненні венесуэльскай дыктатуры. Там пачытаеш гэтыя сацыяльныя сецівы венесуэльскія, асабліва афіцыйныя старонкі палітыкаў, там столькі набярэшся. У нас такога няма. Так што дыктатуры яны так хоць і з рыпеннем, хоць павольна, но прыстасоўваюцца да цяперашніх умоваў, і яны узялі гэтую канцэпцыю, што любую зброю, якую дэмакратыя выкарыстоўвае супраць дыктатарскіх рэжымаў, можна выкарыстоўваць супраць дэмакраты. Асабліва, калі гэтая зброя слова. Сказалі слова, яны тут накасячылі, а дыктатура сам дурак. Я толькі хацела сказаць, што можа зразумелі так пра тое, што ўвогуле варта гэта памятаць, што кожнае слово яно адгукаецца пасля, так, і чым яно адгукнецца, там, калі гэта агрэсіўнае слово, хутчэй за ўсё на яго прыляціць тая ж самая агрэсія, а можа яшчэ і большая, так. І калі мы ўсё ж такі людзі, калі усе беларусы там падымалася неаднаразова гэтая тэма, што беларусы хочуць, каб не было смяротнага пакарання ў нашай краіне, не трэба рабіць, напэўна, не трэба рабіць гэтых лукашыстаў, так, гэта іх законы, гэта ўсё. То бок ёсць маральныя агульначалавечыя прынцыпы, ёсць хрысціянскія нормы, якімі варта, напэўна, і карыстацца. Я б казаў, тут выбачаюся, што перапыняю, зноўку Ціханаўскі не меў на ўвазе канкрэтную пасадку. Ён якраз эмацыйна выказаўся. І гэта, падаецца, ўжо некалькі ў яго такіх выказванняў было, калі ён кажа адно, людзі ўспрымаюць зусім іначай. Гэты радыкалізм, так як ён даволі так эмацыйна выказаўся, што не збіраюцца грошы, і ўсе адразу, а тут зноўку той момант не тое, што мы не ведаем, як наше слово адгукнецца. Мы цудоўна ведаем, што ёсць зацікаўленая група людзей, якая укладзе рэсурс, каб нашыя словы былі наўмысна перакручаны. І наўмысна пададзены ў самым негатыўным варыянце. Што б не зрабіць, калі б Ціханаўскі казаў, не, я там усіх, там, Лукашенко ў першую чаргу, толькі за справядлівы суд, не буду ўмешвацца, у нас будзе незалежная судовая сістэма, ўсё, каб ніякіх умешальніцтваў не было, самастойная незалежная прэса са свабодай прэсы, яна будзе сачыць, каб ніякі там Франак Вечорка не пралез да судовай калегіі і не падказаў, які вырак вынесці. Гэта было б перакручана. Было б сказано што-небудзь кшталту, да, тысячи белорусов сгубили свои жыцці, свою свободу, сгубили свои лёсы, гниюць у турме, а гэта выйшаў там, рамунак нанюхаўся ў сабе ў камеры. Нічога не ведае пра гэтае жыццё, хай яшчэ месяц паходзіць па дактарох і прыйдзе ў сабе. Тут жа таксама трэба разумець, што б не было сказано, асабліва людзьмі з прозвішчам Ціханаўскі, Ціханаўская, будзе абавязкова пададзена адмоўна і негатыў. Тады я хацела іншае пытанне задаць, але раз уж мы так падвялі, так я запытаюся. Зразумела, што чалавека доўга не было на волі. Ён атрымліваў нейкія вельмі кароткія навіны, які ён там казаў, яму нехта там, прыходзіў нешта там, паведамляў, там, як ён распавядаў гэтыя байкі пра там ахоўніка, там яшчэ некага, што там таксама ёсць людзі, зразумела, што ёсць. Але гэтага ж недастаткова, і як можа, не тое, што нават трэба, як сустракаць такіх людзей, таму што зразумела, што гэтыя людзі будуць у цэнтры ўвагі, і яны іх цяпер слухаюць, да іх прыслухоўваюцца. Што варта яму сказаць пра апошнія 5 гадоў на волі, каб ён усё зразумеў, скажем так. Зноўку вяртаемся да гісторыі, дакладней літаратуры японскай.
У гушчары лесу ёсць у Рюноскі, а Кутагавы такі аповед. І вось там падзея, якая адбылася у лясным гушчары, яна разбіраецца судом. Выступаюць сведкі, якія прысутнічалі. Значыць, там разбойнік забіў самурая, згвалціў жонку, потым гэтага разбойніка злавілі і вось судзяць. Значыць, адзін варыянт у разбойніка, другі варыянт у жонкі, трэці варыянт у прывіда самурая, якога здолелі выклікаць, ну, Японія ўсё ж, у суд. Выпадковы сведка, які гэта ўсё бачыў з кустоў, мае свой варыянт. І вось тут вяртаемся да пытання, а што распавядаць чалавеку, які выйшаў з турэмнай камеры пасля доўгай адсідкі у ізаляцыі інфармацыйнай. Вось вы што тут можна казаць? Калі пасадзіць перад ім чалавека, вось мяне, напрыклад, ці вас, ці любога з нашых гледачоў, гэты чалавек, які выйшаў з камеры, атрымае адзін варыянт, так? Таго бачання, вось, якое сфармавалася ў чалавека, які быў свабодны, які назіраў вось не з турэмнай камеры, а праз інтэрнэт, там, праз наваколле, праз абшчэнне з людзьмі іншымі, што адбылося за гэтыя 5 год. І я думаю, вось тыя людзі, якія зараз заклікаюць да вось гэтага, што ну, пасадзіць там нарэшце перад ім каго-небудзь, хто яму раскажа гэтыя 5 год. Ведаеце, мне неяк амаль такое ж прапанавалі там на адным з факультэтаў Беларускага універсітэта прачытаць курс лекцыяў па гісторыі рэлігіяў сусветных. Мне на гэта адводзілася 2 лекцыйныя гадзіны. 2 лекцыйныя гадзіны на гісторыю сусветных рэлігіяў. Ну, я думаю, усе разумеюць, скажем так, рэальнасць і выканальнасць гэтай задачы, я яе не ўзяўся выконваць. Вось, і тут будзе тое ж самае. Ну, што можна распавесці? Вось, давайте падумаем разам. Што вось чалавек, які правёў у камеры 5 год, ну, добра, там да яго далётала нейкая інфармацыя, ўсё ж такі, і тэлевізор некаторы час быў, і радыёкропка там ці сям працавала, і газеты некаторы час атрымліваліся, і, ну, пакуль былі адвакаты нармалёвыя, адвакаты перадавалі інфармацыю, я думаю. Вось, ну вось усё ж такі, калі уявім такі чысты эксперымент, чалавек у 20-м годзе трапіў, ні кроплі інфармацыі, выходзіць у 25-м, вось што яму у першую чаргу варта было б распавесці. Вось, дарэчы, цікава, што гледачы напішуць у чаціку. Можа, яны ўжо пішуць там што-небудзь. Вось, і тут зноўку, перш за ўсё трэба падумаць, а з якой сферы, вось, каб максімальна аб'ектыўна, так, была гэта інфармацыя, з якой сферы перш за ўсё пачынаць. Ну, ось як вы лічыце, якая сфера тут будзе у прыярытэце? Сацыяльная. Сацыяльная, то бок, вось жыццё людзей у Беларусі. Ну, цікава, тут жа самім вось да мяне даходзяць вельмі розныя звесткі пра тое, як жывуць людзі ў Беларусі. Я гляджу, вось раз-пораз я сустракаю у Вільні машыны на беларускіх нумарах, я чытаю сеціва сацыяльныя, як людзі прыязджаюць з Беларусі, як яны жывуць, бачу фотаздымкі ў іхніх аккаунтах. І бачу, ну, па меншай меры я не бачу таго, што людзі там пакутуюць ад голада, ад беспрацоўя. Вось, таму я б усё ж... Ну, і зноўку, па маім досведзе, я прапрацаваў до канца 21-го года в універсітэце. І вось 21 год, ну, так, грошыкі былі, плацілі, не шмат. Гэта было там на ўзроўні недзе 250, можа крыху болей еўра у эквіваленце. Вось, ну, на аднаго хапала, на аднаго, калі б была сям'я, 4 чалавекі, не хапала б. І, магчыма, я б казаў, што, ну, эканамічна там больш-менш нармалёва. Але я б казаў, што перспектывы
вельмі кепскія, і ў першую чаргу звярнуў бы ўвагу на сітуацыю ў Расіі. Вось Расія цяпер дэманструе вялікія траблы ў сваёй эканомікі. Выбачаюся. І паколькі мы вельмі моцна залежым ад Расіі, можна лёгка спрагназаваць, што вось цяпер гэтыя 5 год людзі пражылі адносна добра, але перспектыўкі выглядаюць так сабе. І адсюль можна перайсці да разумення, а што пішуць у тых жа сацыяльных сецівах, вось што пішуць у коментах на тым же YouTube-канале «Страна для жизни», дзеля таго, каб разумець, так, што там пішуць. А там пишут, все, геть санкции, яны задушили людей. Так, гэта ўжо неяк не сыходзіцца з тым, што мы ведаем пра стан, што ўсё ж таки не так кепска у Беларусі. І, значыць, у гэтых людзей нейкія свае там задумкі. Вось мы ўжо пачынаем шукаць, а якія у гэтых людзей могуць быць вось гэтыя заднія задумкі, што яны нас пераконваюць, што там людзі проста вось да Камароўкі даехаць не могуць, бо клятая Ціхановская ўсе тралейбусы куды-то падзела сваімі санкцыямі. І тут пачынаеш ужо так, больш-менш адэкватна глядзець вось на гэтую інфармацыю. І тут же, канешне, пытанне пра санкцыі, так, здымаць, не здымаць. Тут, канешне, ёсць розныя варыянты, но гэта ўжо залежыць ад чалавека, якому мы гэта ўсё распавядаем. Ён, прынамсі, можа на інфармацыі атрыманай будаваць вось свае стаўленне, сваё бачанне і, адпаведна, свой выбар, сваю стратэгію у далейшым. Што там яшчэ падкідваюць у чаціку? У чатику? Угу. Так, Владимир Кисляк пишет. Преступления, которые были совершены сферой из Уголовного кодекса, посадки невиновных. Я думаю, гэта чалавек, які сеў у камеру без вины відавочна, бо ён толькі ажыццяўляў свае правы. Калі мы кажам пра тых, хто цяпер знаходзіцца ў зняволенні па палітычных падставах, і тут ён сам разумее, што рэжым ён, уласна кажучы, парушыў закон, пазбавіўшы свабоды невінаватых людзей. Дарэчы, гэта, падаецца, адно з тых злачынстваў, якое трактуецца як злачынства супраць чалавечнасці і не мае тэрмінаў даўніны. Праўда, зноўку не цягне за сабой смяротнага пакарання. І не павінна, канешне, цягнуць. Так што тут гэта хутчэй не з навінаў. Я думаю, просто чалавек выказаў сваё меркаванне. Яшчэ Караев организовал массовые акты терроризма против граждан Беларуси. Десятки убитых, в том числе акты терроризма, убиты публичные люди. Витольд Ашурык, Караеву расстрел. Вось такие у нас комментарии, бачыце, то бок... Я тут яшчэ хочу нагадаць одну акалічнасць. Ёсць усеагульная дэкларацыя правоў чалавека, подписанная, падаецца, і нашай краінай, дзе сказано, ніхто не можа быць названым злачынцай без адпаведнага судовага працэсу. Толькі працэс, працэдура, калі ў выніку гэтай працэдуры і гэтага працэсу суд прымае рашэнне, што гэты чалавек здзейсніў гэтае злачынства, тады так можна казаць, што ён злачынца, і тады выносіць яму пакаранне. Калі мы такому чалавеку вынесем смяротнае пакаранне, як бы мы яго не ненавідзелі, я ўжо казаў вышэй, мы нанесем у першую чаргу шкоду сабе і ў першую чаргу паставім пад пытанне нашай перспектывы. Яно нам трэба. Ніякі Караеў там не варты нашай будучыні. Хай ён панясе пакаранне, скажем, пазбаўленнем волі. Но нам ад гэтага будзе толькі лепей. Вось бачыце, як цікава, так, як падзяляецца грамадства, так, на людзей, якія стаміліся ад вось гэтага міралюбівай Беларусі, міралюбівых беларусаў, як вось звычайна коцікі, так, як казалі, так, і людзей, якія ўжо там больш радыкальныя, якім не хапае гэтага, так, вось мы пачулі один каментар, так, нашага слухача і гледача гэтага стрыма. А вось Вожык Патрыёт піша: вязню, які 5 гадоў правёў за кратамі, трэба распавесці прыклады еднасці, салідарнасці і рашучасці беларусаў. Але таксама трэба распавесці, што супраць гэтага ладзіць рэжым.
Вось як бы тут Вось пракаментавалі, тут адказалі? я абсалютна салідарны з гэтым меркаваннем, і гэта я паставіў прыярытэтам таго, што трэба распавесці, так, гэтага чалавека. Ну, па-першае, канешне, я б прадэманстраваў вот фотаздымкі, відэо з пратэстаў 20-го году, бо, канешне, той жа Ціханаўскі не бачыў гэтага, а гэта каласальная, уласна кажучы, вось, ну, колоссальный инструмент управления наших, ну, нашего мыслення. Вось яно у нас вывихнутае цяпер зноў. Вось я казаў, што адна з умоваў захавання дыктатуры гэта калі грамадства раз'яднанае і думае, што супраць дыктатуры меншасць, а большасць за дыктатуру. Вось як зноўку у нас любяць пісаць на форумах, у сацыяльных сецівах, там на сайтах розных медыа, што да, ну там 90% беларусаў за дыктатуру, 99% беларусаў за вайну, 126% беларусаў за ўваходжанне ў Расію. Вось, ну пачытаеш там, калі ты прыйшоў з той жа камеры, так, тут можа табе ахапіць сумненне, можа так сапраўды яно ёсць. Вось, ну потым пачынаеш там знаходзіць гісторыі, як дапамаглі чалавеку, які ў біду трапіў. Так, дапамаглі там з адаптацыі пры пераездзе, як людзі дапамагалі палітзняволеным, і якія рэпрэсіі за гэта былі ўведзеныя рэжымам. Вось чаго ён баіцца больш за ўсё. Таму ён і піша, што вось гэтыя ўсе боты, якія у сацыяльных сецівах зноўку сядзяць, яны накіроўваюць свае высілкі на тое, каб разбурыць вось гэтую еднасць. Яны ж у 20-м годзе пасля 9 жніўня прыціхлі страшна. Тады ж быў проста гэта трэйдмарк. Ну калі ж яны ўсе аб'яднаюцца, а тут грамадства аб'ядналася, не толькі палітыкі, але і грамадства. І ось яны сядзелі, не ведалі, што рабіць, і толькі з цягам часу, калі ўжо вось гэтыя эмоцыі супакоіліся, калі пачало быць бачным, што змаганне ідзе ў доўгую, што вось гэта не хутка, гэта не сёння, не заўтра, а дзеля гэтага трэба прыкладаць высілкі штодзённа, і невядома, калі гэта прывядзе да поспеху, да выніку. Ось тады, яны ачунялі, так, ага, пачынаем, што мы, з чаго мы пачынаем раз'яднанне. Агонь па штабах. Вось вы, простыя людзі, паедзеце на сваіх дваіх на фестываль тутака. Гадкі офіс, ён жа сабе аўтобус замовіў. Вось гэты ж аўтобус на ўсіх беларусаў выдадзены. Хай яны аддадуць гэты аўтобус усім беларусам. Вось, і там лайкі, слушна, цудоўна. Вось, ну і зноўку унутры палітыкуму таксама. Ну тут увогуле тут элементарна, бо ёсць групы з рознымі інтарэсамі. Не бывае такога, нават у Паўночнай Карэі няма адзінства інтарэсаў сярод палітыкуму. І тут ужо просто справа тэхнікі. Вось яны усе раз'яднаныя, асабліва калі некаторыя наўмысна працуюць на раз'яднанне, просто вось па заданні. Ну, бываюць тыя, якія па воклішу душы гэта робяць. І ў выніку дэманструецца карцінка. Ой, паглядзіце, яны зноў разасраліся, пардон за гэты выраз. Вось, і народ так глядзіць, ой, штосьці ўсё кепскае. І вось тут зноўку тое, што той шок, якога не было ў Ціханаўскага ў 20-м годзе, калі абрынуцца ўсе гэтыя метады, усе гэтыя наратывы, якія выкарыстоўваліся супраць беларускай апазіцыі да 20-го году. Чаго ён пазбегнуў? І тут, канешне, трэба быць вельмі ўстойлівым псіхалагічна, мець там загартоўку, як вось гэтыя старыя палітыкі, якія можа там, ну, зразумела, ага, з вами ўсё. Вось. І, ну, тут сапраўды трэба так крышачку псіхіку Ціханаўскага паберагчы. І, дарэчы, ён і сам гэтым цудоўна займаецца, тым, што ён асабліва не лезе ў гэтыя сацыяльныя сецівы. Я думаю, ён не чытае. Вось ён зноўку, ён малоіцца. Калі чытаць то, што яму цяпер вось раюць, а у нас жа зноўку краіна саветаў так і засталася традыцыйна. Вось усе саветчыкі, усе маюць што казаць, усе ведаюць, што рабіць.
і кажуць, ну вось мне таксама спадабаўся гэты наратыў, відавочна, што калі рэжым адпускаў Ціханаўскага, ён чакаў, што ну пачнуцца нейкія там цёркі, нейкі раздрай у офісе, вось будзе бачна, што можа Светлана не зусім задаволена, што яе, скажем так, вось гэтая цэнтральнасць, яна пад выклікам апынулася. Но гэтага нічога не адбылося, і тады закінулі новы наратыў. Так, а што гэта вы Сергея Ціханаўскага не шкадуеце? Паглядзіце, яму ж пад'есці трэба. А вы яго адразу на прэс-канферэнцыі, наколькі я ведаю, Ціханаўскі сам рваўся на гэтую прэсавую канферэнцыю, якая адбылася на наступны дзень пасля яго прыезду. І потым штосьці я вось паглядзеў з ім відэо, пабачыў яго на мітынгу, і бачна, што чалавек гэтым жыве. Вось ён просто вось ён энергетыкай гэтай харчуецца, якая ідзе ад аўдыторыі. Такія людзі ёсць. І вось такія людзі якраз з іх вельмі добрыя палітыкі. І зноўку добра, што ён не спыняецца, ён заражае беларусаў гэтым сваім энтузіазмам, гэтым парывам, ён не спыняецца на рэфлексіі. Вось чым адрозніваюцца інтэлектуалы ад палітыкаў, гэта, скажем так, вось гэтай рэфлексіі. Інтэлектуал, калі перад ім стаіць праблема, задача, ён пачынае думаць, выбачаюся, нейкія ў мяне званкі, ну будзем іх ігнараваць. І, значыць, гэты інтэлектуал, ён можа выдаць адразу вораг розных варыянтаў рашэння. Вось я адразу бачу вораг гэтых варыянтаў рашэння, і гэта адрознівае мяне ад палітыка. Палітык мусіць абраць адзін варыянт і ім ісці. Вось гэтым варыянтам, без усялякіх там ваганняў. Вось Ціханаўскі, ён якраз такі чалавек, які ідзе без ваганняў, і гэта вельмі добра для яго, як для палітыка. І, канешне, у інтарэсах апанентаў збіць гэты тэмп. Вось таму, уласна кажучы, і закідваецца гэта. Хай спачатку там па ўрачох паходзіць, хай адпачне у санаторыумах, хай вось хто-небудзь сядзе, і давайце яму так за месяца 3-4 распавядзець курс гісторыі за апошнія 5 год. Ось. А Ціханаўскаму гэта не трэба. Ён сам прыйшоў рабіць гісторыю. І вось ён і сам распавядзе, што было гэтыя 5 год. Вось. Но галоўнае, ён вось нацелены на будучыню, а не на рэфлексію мінулага. І тут, як ён сам кажа, гузікі буду набіваць, гэта будуць мае гузікі. Гузкі. І я у выніку, кажа ён, вось знайду гэты шлях свой і пайду па ім. А далей ужо зноўку справа грамадства, што паверыць яму і пайсці за ім, ці не верыць яму, ці чакаць, калі ўсё ж такі сітуацыя пагарнецца да свабодных справядлівых выбараў. Вось і тады перад намі будзе вораг проста такіх жа людзей апантаных, як Ціханаўскі. І тады перад намі паўстане самая складаная праблема. Праблема выбару. Я думаю, некаторыя пашкадуюць, што а можа нам гэтая дыктатура лепей. Хаця без праблем. Дзякуй вялікі. Я думаю, што якраз на гэтым мы і скончым наш сённяшні эфір з гаспадаром Яўгенам Красулінам. Я нагадаю, што ў нас быў у гасцях. Я одно скажу, гэта будзе вельмі небяспечна, калі мы спынімся менавіта на гэтым. Я маю на ўвазе ў нашым будучым выбары. Ну, мы пакуль кажам толькі пра эфір. У нас ёсць яшчэ цікавыя пытанні, якія сёння таксама хацелася б задаць. Вось, напрыклад, мне было б цікава паразмаўляць яшчэ на тэму, ці бываюць мяккія транзіты ад дыктатуры да дэмакратыі без рэпрэсій у адказ. Але я вось так вось трошкі праанансую. Бываюць і былі. Мы пра гэта паразмаўляем у наступны раз. Дзякуй вялікі. У студыі для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Зусім хутка у нас пачнецца эфір з прадстаўніцай па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Вольгай Зазулінскай. Будзе цікава. Будзьце з намі.